Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Нездарма кажуць, каб бліжэй даведацца пра чалавека, асабліва пра пісьменніка, трэба пачытаць, што ён піша, як ён выказваецца пра літаратуру, пра сябе. Таму, як заўсёды, пачынаем з цытаты. Чужыя навуковыя або эстэтычныя пабудовы на беларускай аснове глядзяцца як прышчэпкі на яблыні. Нават калі беларусы свядома бяруць нейкія элементы, прыжываюцца толькі тыя, для існавання якіх ёсць умовы, тыя, што могуць быць прыстасаваныя да нашага літаратуразнаўства або літаратурнага працэсу. Так лічыць моя сённяшняя суразмоўца, беларуская пісьменніца, літаратуразнаўца, крытык, выкладчык Аксана Бязлепкіна-Чарнякевіч. Вітаю вас. Добрый день. Аксана Бязлепкіна-Чарнякевіч. Беларуская пісьменніца, літаратуразнаўца, крытык. Нарадзілася ў Гомелі, скончыла філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта, кандыдат філалагічных навук. Кірункі навуковай дзейнасці беларуская літаратура 19-20 стагоддзяў, параўнальная літаратуразнаўства. Выкладае беларускую літаратуру на факультэце журналістыкі БДУ. Аксана Бязлепкіна даследчыца і аўтар беларускага дэтэктыва. Лаўрэат прэміі «Залатая літара» 2003 за манаграфію «Разам і паасобку» таварыства «Тутэйшыя». Мне цікава пачаць гаворку з этой кніжачкі. Кніжкі. Яна самая маленькая з маіх кніг, але, напэўна, самая важная. 100 слоў пра сучасную беларускую літаратуру. Вы ведаеце, я ў захапленні, як можна 100 слоў сказаць пра ўсю беларускую літаратуру. Тут, канешне, больш, чым 100 слоў. Тут гэта, я разумею, вобраз. 100 артыкулаў пра сучасную беларускую літаратуру. За апошнія 25 гадоў, недзе з 86-го года пачынаючы. Ацаніла я яе насамрэч у той момант, калі ў інтэрнэце натрапіла на вучэбную праграму па сучаснай беларускай літаратуры аднаго ВНУ, дзе было больш за 20 спасылак на гэтую кніжку. То бок аўтар проста взяў яе і на аснове гэтай кніжкі напісаў праграму. Я была вельмі рада, што ў нас патрэбілася, і я разумею, што такіх кніжак павінна быць больш, таму што 5 гадоў, 10 гадоў вельмі змяняецца ландшафт у беларускай літаратуры, і нам трэба гэта асэнсоўваць. Ну, як вы можаце вызначыць у агуле, што з сябе ўяўляе сённяшняя сучасная беларуская літаратура, як суадносяцца нацыянальныя традыцыі і сусветны кантэкст. Па-мойму, беларуская літаратура бліжэй стала ў сусветным кантэксце ўспрымацца. Так, сапраўды, беларуская літаратура з сусветным кантэкстам у розныя гістарычныя перыяды то разыходзілася кардынальна, то сыходзілася. І зараз хіба той момант, калі мы набліжаемся, вельмі шмат ствараецца такіх тэкстаў, якія могуць быць цікавы не толькі нам, але могуць быць цікавы, напрыклад, замежнаму чытачу. Але я толькі хочу сказаць, быць цікавым замежнаму чытачу – гэта не мэта. Але можа так здарыцца, што гэта будзе цікава і замежнаму чытачу. У мяне быў досвед чытання лекцый нямецкім аспірантам, і мы з імі у курсе чыталі «Дараванне» Лены Бравы. Вы ведаеце, гэта кніжка, там адразу на беларускай мове, на рускай і на нямецкай мове гэты твор. Немцы былі ў захапленні, таму што гэта тэкст пра іх, гэты тэкст трапіў у тое, што, можа быць, яны хацелі пачуць ад нас. І Лена Брава дала такі тэкст, такі цікавы і нам, і, можа быць, цікавы замежнаму чытачу. Я памятаю выпадак, калі пасля Фукусімы супрацоўнікі японскай амбасады тэрмінова шукалі кантакты Андрэя Федарэнкі, каб перакласці яго на апавяданне «Бляха» пра жыццё на забруджаных тэрыторыях на японскую мову. Таму што супалі кантэксты, ім трэба былі такія тэксты, каб, можа быць, убачыць, што не яны адны ў такой сітуацыі. І таму, каб пісьменнік выходзіў у гэты сусветны прастор, то яму, пэўна, трэба гаварыць яшчэ і пра беларускую экзотыку. Можа быць, гэта наш траўматычны досвед, але для вонкавага чытача гэта экзотыка. Вы адзначаеце, што сучасная крытыка дрейфуе ў бок рэкламы. Дарэчы, пра крытыку сёння не гаворыць толькі лянівы. Якая сёння, па-вашаму, галоўная задача крытыка? Ці здольны ён паўплываць на папулярнасць кнігі? Як сучасныя аўтары рэагуюць на крытыку? Вось такія агульныя пытанні, на якіх, я думаю, у кожнага свой адказ. Тэма крытыкі – гэта мая, таму што, па-першае, я год займалася крытыкай, вела калонку крытыкі газеты «Звезда». Выкладаю крытыку на факультэце перападрыхтоўкі. З
Справа ў тым, што беларуская крытыка перажывала вельмі розныя перыяды, і хвасты ад гэтых перыядаў сёння нейкім чынам прысутнічаюць у сучаснай літаратурнай прасторы. Там аглабільная крытыка 30-х, калі на вас напісалі адмоўную рэцэнзію, Уже ўсё, да. это заканчэнне жыцця фізічнага. 60-е, 70-е, нават 80-е гады непрыняцце крытыкамі нейкага пісьменніка, калі ўсе выдавецтвы дзяржаўныя, калі ўсе СМІ дзяржаўныя, гэта смерць творчая. І сёння, калі ёсць інтэрнэт, адмоўная рэцэнзія аднаго ці нават 10 крытыкаў, яна, в прынцыпе, не значыць нічога, яна не спыняе кар'еру чалавека, і тым больш не спыняе жыццё. А рэакцыя, як на тую крытыку. Разумееце, сёння, на мяне напісалі адмоўную рэцэнзію, яны хочуць маёй смерці. Вот ёсць нейкая такая рэакцыя, кажу, як чалавек, які пісаў адмоўныя рэцэнзіі і бачыў гэтую рэакцыю, калі не маеш нічога супраць канкрэтнага чалавека, а людзі гэта вельмі асабіста ўспрымаюць, і я разумею тых крытыкаў, хто пачынае пісаць толькі на хорошие кніжкі. В савецкія часы в месяц выходзіла каля 6 кніжак. Крытыкі, якіх было шмат, маглі агледзець усе і напісаць рэцэнзію нават на кожную, калі была такая патрэба. Сёння в месяц выходзіць больш за 15 кніжак. Ніводзін крытык не ў стане агледзець абсалютна ўвесь літаратурны працэс, таму што часам крытыкаў сучасных папракаюць. Вось у савецкія часы на одну кніжку выходзіла некалькі рэцэнзій. Гэта было фізічна рэальна зрабіць. Сёння гэта немагчыма зрабіць. І, канешне, крытыкі выбіраюць тое найлепшае, можа быць, тое, што ім цікавей для свайго разгляду. Жанр дэтэктыва ў беларускай літаратуры. Ну, вы скажаце адразу, што гэта Караткевіч, ну, можа быць, Дайнека, Леонид, можа быць, яшчэ какого можна назваць, гэта чыста беларуская з'ява. А вот сучасны дэтэктыў беларускі. Я займалася дэтэктывамі 90-х гадоў, калі даследавала гісторыю таварыства тутэйшае, і там назіраўся незвычайны феномен. Вот гэта такое ёсць беларускай літаратуры, я не ведаю, ці ёсць гэта ў іншых літаратурах. Гіпатэтычна магчыма. Да 3 звычайных матываў забойства, грошы, помста і страх, дадаваўся новы матыў, гэта забойства за ідэю. Гэта впісвалася в кантэкст 90-х гадоў, але я памятаю, як я яшчэ студэнткай выступала на канферэнцыі і невысока ацаніла гэты беларускі феномен. Стаў адзін удзельнік літаратурнага працэсу і сказаў, што ён не будзе задаваць мне пытанні, але ў яго ёсць ремарка. Ён сказаў, што калі ён у 90-е чытаў там забойства на каляды Шайбака альбо сцэнарый смерці Клімковіча, для яго гэта было велізарнае адкрыццё, і для яго гэта былі вельмі значныя тэксты. Таму што вось такое таксама можна пісаць у беларускай літаратуры. З таго часу я вельмі акуратна ацэньваю творы і думаю, што бывае такая каштоўнасць твора рухомая ў часе. У нейкім час вышэй, у нейкі менш. Ваша цытата «Стаўленне да гістарычнай мастацкай літаратуры стала іншым, і калі цікавасць да рамантычнай прозы яшчэ тлумачыцца ўзростам, то разбірацца ў нюансах гістарычных падзей студэнтам менш цікава. Тое, што было для чытача адкрыццём у 1980-е 90-е гады, зараз моладзі здаецца пераказам падручнікаў. Ну, вы кожны дзень з моладдзю сустракаецеся са студэнтамі, а ўвогуле ці любіце чытаць увогуле? Студэнты чытаюць. Іншая справа, што яны чытаюць розныя, можа быць, не так, як чыталі ранейшае пакаленне. Сваю мэту як выкладчыка я бачу тым, каб дзесьці прымусіць іх чытаць. Я высылаю на імейлы групы іх творы в электронным выглядзе, каб ніхто не сказаў, што не знайшоў. Ствараю ўсе ўмовы, каб беларуская літаратура да студэнтаў дайшла. Далей жа іх справа ўзяць гэта ці не ўзяць. Хаця ці прачыталі, я пракантралюю. Але мяне можна падмануць. Я заўсёды апытваю, на які творы ёсць водгук, а што было цікавым. І, напрыклад, заўсёды вельмі станоўча рэакцыя на тэкст «Любіць ноч права пацукоў» Юрыя Станкевіча. У мяне ў мінулым семестры в якасці эксперыменту я дадала эсеістыку, і было такое досыць спрэчнае эсэ Маргарыты Аляшкевіч «9 прычынаў не любіць беларускую літаратуру», з якога бачна, што яна вельмі любіць беларускую літаратуру. І гэта быў проста фурор, якога я абсалютна не чакала. Таму гаварыць, што студэнты
абыякавай да беларускай літаратуры. Не, просто трэба старацца падбіраць тыя творы, які ім спадабаюцца. Мне заўсёды цікавая рэакцыя, напрыклад, на містыфікацыю Балахонова «Наша Амерыка». Твор пра тое, як беларусы нібыта адкрылі Амерыку. Былі студэнты, якія паверылі, былі тыя, што абураліся. То есть былі вельмі розныя рэакцыі, і гэта вельмі цікава, хаця з кожным годам все менш тых студэнтаў, якія давяраюць такім містыфікацыям. У мяне нават быў досвед, калі кітайскія студэнты па-кітайску чыталі Мележа «Людзі на балоце», і адна студэнтка падышла спытаць, яна прызналася, што она не дачытала твор. Яна спытала, з кім застанецца Ганна, з Васілём ці з Яўхімам. На сёння такое апошняе пытанне пра сеціва, безумоўна. Неяк я гаварыў з мовазнаўцамі, якія сцвярджаюць, што развіццё беларускай мовы можна прасачыць па тым, як яна існуе ў інтэрнэце. І гэта пазіцыя мовазнаўцаў. Калі мова ёсць у інтэрнэце, то значыць яна ёсць, і каля 96% моў, усіх моў, якія існуюць у свеце, не прысутнічаюць у інтэрнэце. Ёсць толькі 4% моў, і беларуская мова ўваходзіць у гэтыя 4%. У інтэрнэце ёсць слоўнікі па беларускай мове, корпус беларускай мовы. У нас 2 вікіпедыі, а гэта таксама адзін з вельмі яркіх параметраў. У нас складаецца карта дыялектаў, прычым яе складаюць людзі. У нас вельмі шмат кантэнту, які ствараюць звычайныя карыстальнікі інтэрнэту. У тым жа Фейсбуку людзі пішуць па-беларуску, і гэта іх штодзённасць. І беларускай літаратуры шмат у інтэрнэце, прычым мне здаецца, што расце проста геаметрычнай прагрэсіі колькасць матэрыялу па беларускай літаратуры. У інтэрнэце там вельмі шмат выкладаецца і кніг, штосьці ў бясплатным доступе, штосьці можна купіць, маецца на ўвазе электронныя кніжкі, відэаматэрыялы, як выкладчык вельмі зацікаўлена ў відэаматэрыялах. Я памятаю, як яшчэ 5 гадоў таму набіраеш прозвішча пісьменніка у пошуку радку і няма нічога, а сёння набіраеш, выскоквае там некалькі відэа, там песні на яго словы. Вот зараз, калі быў праект пра пісьменнікаў 20-х гадоў, набіраецца велізарная колькасць матэрыялу. Ну, я з вами згодны, канешне, гэта перспектыва для беларускай мовы, таму што сапраўды у самым сучасным сегменце яна прысутнічае. Ну, на такой высокай ноце мы перайдзем да нашай апытанкі. Што для вас значыць патрыятызм? Любіць сваё і спрыяць свайму. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Я супраць таго, каб быў нейкі адзіны спіс, таму што камусьці цікава Брава, камусьці Рублеўская, не ведаю, камусьці тутэйшы Купалы, камусьці запіскі Самсона Самасу і Мрыя. Таму мне здаецца, што добра было б чытаць нашу класіку, але не ў школьным узросце. Прачытаць гэта не в 16, а в 36. І было б зусім іншае стаўленне. Вы ведаеце, я тут зусім нядаўна адкрыў для сябе 2 душы Гарэцкага, і проста я быў такім шоку культурным, так сказаць. Я чытаў раней, але зараз у маім узросце, прачытаўшы 2 душы Гарэцкага, я адчуў, які гэта значны, які вялікі пісьменнік. Што зараз вы чытаеце? Я падзялюся. Я зараз перачытваю пісьменнікаў 20-30-х гадоў. Гэта тое, што я зараз выкладаю. Апошняя кніжка, якую чытала, гэта зборнік бліскавіцы, жаночая паэзія міжваеннага перыяду. А ваш любімы беларускі пісьменнік? У мяне прафесійная дэфармацыя, у мяне няма любімага пісьменніка, у мяне ёсць пісьменнікі, якіх я люблю выкладаць. Я вельмі люблю выкладаць іх у параўнанні. Мне падабаецца, калі на адным семінары мы гаворым пра Мележа, пра Адамчыка, пра Федарэнку і пра Андруся Хорвата. Таму што бачна развіццё тэмы. Мне падабаецца, калі пра жаночую тэму мы гаворым і пра Браву, і пра Барысік, і пра Богданову, і пра Рублеўскую. Всё гэта разам у кантэксце. Ну і што для вас беларуская мова? Бацька ў мяне рускі, і ён з Расіі. Мама ў мяне беларуская. Мяне вельмі дзівіла спрыяльная такая добрая рэакцыя майго бацькі на беларускую мову, таму што звычайна людзі, якія прыязджаюць з іншых рэспублік, яны так асцярожна ставяцца да беларускай мовы, але аказалася, што у яго на біяграфіі было жыццё ў Петрыкаве, дзе людзі размаўляюць на дыялекце. І была такая сітуацыя, калі ён зразумеў, трэба вучыць мову, і ён добра яе ведае. А сёння беларуская мова для мяне гэта мова, на якой я размаўляю з мужам, і мова, на якой мы гадуем дачку. Што ж, дзякуй. Напэўна, вельмі цікава вашым студэнтам
з вами. А я нагадаю нашим телеглядачам, што сённяшняя моя суразмоўца Аксана Безлепкіна-Чернякевич, пісьменніца, журналістка, крытык і выкладчыца. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся праз тыдзень.